Яе кулакі рухаюцца хутчэй, чым саперніца паспявае міргануць. У свае 18 Анастасія Смолкіна сапраўдны профі на рынгу. Дзяўчына выступае ў вагавой катэгорыі да 54 кілаграмаў. Званне майстра спорту заваявала яшчэ ў 16, калі на прэстыжным міжнародным турніры правяла 3 цяжкія пераможныя баі. Сёння яе мэта толькі золата, і смак першай перамогі яна ўжо адчула. Я ожидала, что я выиграю. Я готовилась к этому, старалась в последние месяцы, поэтому вкус победы всегда сладок. Калі ў лёгкай вазе стаўка робіцца на хуткасць, то ў катэгорыі да 75 кілаграмаў на чыстую моц. Любоў да бокса ў Вікторыі Лянковай у крыві. Дзяўчына працягвае сямейную дынастыю, якую калісьці пачаў яе дзядуля на савецкім рынгу. Сама Вікторыя – шматразовая чэмпіёнка першынства краіны і пераможца буйных міжнародных турніраў. Сваім прыкладам яна лёгка разбурае стэрэатыпы аб нежаночым спорце. Девушка в боксе – это очень круто. Любой спорт. И девушка в любом спорте – это очень круто. Я более уверена в себе, у меня хорошая самооценка. Да и, в принципе, легко иду по жизни. Только благодаря спорту. Але за кожным паспяховым раундам стаіць той, хто застаецца за канатамі і трымае псіхалагічны удар. Трэнерскі штаб называе працу з жаночай камандай ювелірным мастацтвам. Тут патрэбна не толькі суровая дысцыпліна, але і тонкае разуменне эмацыйнага стану спортсменак. В работе с девушками это основное спокойствие, потому что у девушек, как говорится, настроение переменчивое. Вот. В этом плане немножко сложнее, чем с ребятами. Показать яркие зрелищные бои, то есть все, к чему они готовились на тренировках, прийти, выйти в ринг и выложиться на все 110%, чтобы после боя они вышли и, как говорится, все оставили здесь в ринге, все свои силы, все умения. 90 лепшых бойцоў краіны прайшлі жорсткае сіта абласных адбораў. І ўзровень удзельнікаў пацвярджае, выпадковых людзей на рынгу няма. Приезжают на эти соревнования только лучшие, которые уже прошли отбор на своем областном уровне и попали в состав областных команд. Я думаю, что здесь на ринге будет жарко. Поэтому мы понаблюдаем и посмотрим все великолепные бои, которые мастера перчатки нам покажут. Наперадзе самыя відовішчныя фінальныя сустрэчы. Менавіта яны вызначаць тых, хто прадставіць Беларусь на бліжэйшым чэмпіянаце Еўропы, які гэтай восенню прыме Харватыя. Крысціна Іванушкіна, Алеся Федарцова, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».